Вас вітає інформаційна служба телеканала МКТБ і я, Ганна Рухадзе. У ефірі новини «Час мясцовий». Сёння у выпуску. Апошні звонок для выпускнікоў. Урачыстыя лінейкі прайшлі па ўсёй рэспубліцы. Маладзёжная палітыка ў сферы культуры. Выязная калегія профільнага міністэрства краіны адбылася ў Маладзечні. Уключы свет. Па ўсёй рэспубліцы праходзіць спецыяльнае комплекснае мерапрыемства «Увага, дзеці». Для выпускнікоў у гэтыя выхадныя празвенеў апошні званок. Урачыстыя лінейкі прайшлі па ўсёй рэспубліцы. Выпускнікоў з гэтай важнай падзеі віншавалі бацькі, настаўнікі. Прысутнічалі на святочных цырымоніях ва ўсіх школах раёна і ганаровыя госці. Падрабязнасці ў нашым сюжэце. Будучы інжынеры, урачы, настаўнікі, артысты, а пакуль выпускнікі 11 класаў заходзяць у актавую залу школы, якая 11 гадоў была для іх другім домам. У сярэдняй школе нумар 11 сёлета 2 выпускныя класы, 39 хлопцаў і дзяўчат. Сярод іх прэтэндэнты на залатыя медалі, удзельнікі і прызёры розных конкурсаў і спаборніцтваў. У многіх на вачах слёзы. 11 гадоў у школе – гэта цэлае жыццё са сваімі радасцямі і цяжкасцямі. С одной стороны, как-то радостно, а с другой стороны, какое-то сжимается сердце из-за того, что уже 11 лет провел с этими ребятами, с этими учителями. Как-то вливаешься в новую жизнь, и непонятно, что тебя ждет впереди. Очень много, на самом деле, моментов. Конечно же, это перемены с одноклассниками, всякие посиделки, поездки. Очень много моментов, их так и не перечислить. Мы пішам гісторыю. Пад такой назвай у 11-й школе адбылася ўрачыстасць, прысвечаная апошняму званку. У зале разам з бацькамі і настаўнікамі начальнік управлення па адукацыі райвыканкама Людміла Кахановская і старшыня Маладзечынскага раённага выканаўчага камітэта Павел Губко. Ён уручыў школе сертыфікат на ўмацаванне матэрыяльна-тэхнічнай базы і пажадаў выпускнікам дасягнуць поспехаў ва ўсіх пачынаннях і выкарыстаць усе магчымасці для самарэалізацыі. Праздник волнительный, праздник, наверное, немножко грустный, потому что сегодня выпускники 11 школы прощаются со школой, прощаются с педагогами и, наверное, прощаются с детством. Дорогие ребята, вы сегодня стоите на пороге взрослой жизни, и первое, что я хочу вам сегодня пожелать, это сделать правильный выбор. Сделать такой выбор жизненного пути, о котором вы никогда в жизни не пожалеете. Конечно же, я вам всем желаю успехов на ваших экзаменах, чтобы вы смогли поступить в те учебные заведения, которые вы для себя выбрали. И самое главное, я хочу вам пожелать, чтобы вся ваша жизнь сложилась так, как вы себе ее представляете в своих самых радужных мечтах. И помните о том, что Маладзечна вас любит, Маладзечна вас ждет, Маладзечна вы нужны. Падтрымаць выпускнікоў канцэртнымі нумарамі па традыцыі прыйшла іх змена. У юных артыстаў наперадзе гады вучобы, але праляціць час, і ўжо яны з гэтай жа сцэны пачуюць свой апошні званок. Шчырыя словы падзякі за веды і падтрымку гучалі ў гэты дзень у адрас настаўнікаў і адміністрацыі школы. Самы хвалюючы момант – апошні званок для 11-класнікаў. Ганаровае права атрымалі Даніла Цярэшка і Дар'я Казакевич. Я благодарна своим одноклассникам, потому что благодаря им вот мне как раз-таки запомнились эти школьные годы. Каждая контрольная, как мы помогали друг другу, каждое мероприятие, как мы готовились, радостно веселились. Это, конечно, все очень так остается в сердечке. У школе упэўненыя, высокая якасць навучання, прафесіяналізм педагогаў – гэта тыя асновы, якія дапамогуць 11-класнікам паспяхова вытрымаць экзамены і атрымаць тую прафесію, пра якую яны мараць. В 2024 году у нас заканчивает 39 выпускников. Среди них 7 претендентов на получение аттестата особого образца с вручением золотой медали. Я надеюсь, что по результатам централизованного экзамена они подтвердят свои знания, и мы на выпускном вечере вручим эти аттестаты. Кроме этого, у нас 3 учащихся, которые обучались в базовой группе 11 класса. По результатам обучения в Маладзечинском государственном колледже и сдачи квалификационного экзамена получили рабочие профессии, и также им будут вручены свидетельства о получении этого рабочей профессии. Кроме этого, у нас есть учащиеся, которые будут награждены похвальными листами за особые достижения в изучении отдельных учебных предметов. Это будет, скорее всего, такие учебные предметы, как история Беларуси, обществоведение, французский язык, математика, традиционная для нас. Ну и кроме этого, классы достаточно активные, в социальной жизни. Среди этих выпускников очень большое количество участников, активных участников нашего волонтерского отряда «Доброе сердце».
Сумесныя фатаграфіі ў класах і на школьным двары, а ўжо 13 чэрвеня хлопцы і дзяўчаты збяруцца на раённым выпускным. Зусім хутка іх шляхі разыдуцца, але любімыя настаўнікі заўсёды чакаюць сваіх выхаванцаў на вечарах сустрэч. А пакуль што ўсе сілы 11-класнікаў сканцэнтраваны на здачы цэнтралізаванага экзамену і тэсціравання. Вольга Трубач, Алексей Андрыеўскі, МКТБ. У панядзелак выпускнікі здавалі цэнтралізаваны экзамен па профільным прадмеце, а ў чацвер пройдуць выпрабаванні па рускай і беларускай мовах. На цэнтралізаваны экзамен па ўсёй рэспубліцы запісалася больш за 55 тысяч чалавек. Найбольш запатрабаваным прадметам аказалася руская мова. Яе здаюць каля 44 тысяч 11-класнікаў, матэматыку амаль 20 тысяч, беларускую мову каля 11,5 тысяч выпускнікоў. Маладзёжная палітыка ў сферы культуры. Выязная калегія профільнага міністэрства краіны адбылася ў Маладзечне. Пра найбольш важныя моманты мерапрыемства ў нашым наступным рэпартажы. На пачатку удзельнікі выязной калегіі усклалі кветкі да мемарыяльнага комплексу ў гонар вызваліцеляў Маладзечна ў гарадскім парку імя Перамогі. Ушанавалі памяць усіх ахвяр вайны мінутай маўчання. А затым усе запрошаныя змаглі акунуцца ў атмасферу адукацыйнай, выставачнай і культурнай прасторы Мінскай вобласці. На вуліцы і на ўсіх паверхах Палаца культуры дзеці і дарослыя разгарнулі выстаўкі мастацкіх работ, праводзілі майстар-класы па кераміцы, выцінанцы, вышыўцы, папяровай пластыцы. Работнікі дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва прыдумваюць і новыя формы работы з наведвальнікамі, і пра традыцыйныя не забываюць. Я изготавливаю соломенные пауки из соломки, из соломенных трубочек. А соломенный паук – это наш традиционный белорусский оберег, который испокон веков делали наши предки, вешали в почетный красный угол, и он оберегал их семьи. Представляю государственное учреждение культуры Логольский историко-краеведческий музей имени Константина Евстафия Тышкевича. Они являются основателями археологии как науки на белорусских землях. Ну и мы как музей именно так показываем их деятельность благодаря проведению археологических раскопок. Вот у нас, видите, стационарная такая выездная археология. Вот выезжаем в различные города на разные мероприятия. Ну а в стационарном музее большая стоит песочница. Вот, мы рассказываем, кто такой археолог, что такое археология, проводим различные задания, а потом дети выполняют полностью археологические раскопки. Находят предмет, есть паспорт предмета, который они записывают, измеряют все, ну и потом получают свидетельство о том, что они являются настоящими археологами. Штогод у сферу культуры Мінскай вобласці прыходзіць каля 200 маладых спецыялістаў. Зразумела, каб учарашнія студэнты заставаліся працаваць па выбраных спецыяльнасцях, маглі рэалізаваць свае таленты, наймальнікі павінны вырашыць пытанне з жыллём, ствараць належныя ўмовы для работы і не забываць пра ўзровень зарплаты. Прычым у сталічным рэгіёне ўдзяляецца ўвага не толькі дамам і цэнтрам культуры, але і бібліятэкам, музеям, школам мастацтваў. Са свайго боку, калі чалавек выбірае творчыя навучальныя установы, то ён таксама, напэўна ж, разумее, што прафесія гэта патрабуе пастаяннага творчага пошуку, дзесьці закранае і выхадныя. За 4 месяца темп роста заработной платы в сфере культуры Минской области составляет 121%. Все наши работники, выполняя соглашение между исполнительной властью и профсоюзами, в Минской области 72% всех работающих по контракту имеют уже надбавку 50%, и остальные 28% не менее 30%, что существенно позволяет поднимать уровень заработной платы. Рабочие места, они очень важны, в каких условиях работают не только молодежь, но и в целом каждый человек. Благодаря поддержке Минского облсполкома и в частности губернатора мы находимся под его очень пристальным вниманием. В материальную базу Минской области ежегодно вливается порядка 40 миллионов. Сегодня у нас каждый уже районный центр культуры имеет современное оборудование, современные светодиодные экраны. Молодежь у нас сегодня замечательная. Молодежь, я бы сказал, в первую очередь, она намного креативнее, нежели мы. Вот. И что самое интересное, особенно в последнее время, мы отмечаем, что молодежь своими какими-то проектами, своими работами нам четко показывает, что они действительно по-настоящему являются патриотами своей страны.
На пасяджэнні ўдзельнікі калегіі абмяркоўвалі пытанні мэтавага накіравання на вучобу выпускнікоў і павелічэння бюджэтных месцаў у вышэйшых і сярэдне-спецыяльных навучальных установах. Цяпер вядзецца мадэрнізацыя вучэбных праграм. Куратары ўдзяляюць увагу і грамадзянска-патрыятычнаму выхаванню сваіх падапечных. Летнія месяцы – выдатная пара для работы ў студатрадах і для творчых камандзіровак. Сярод цікавых ідэй – правядзенне рэспубліканскага фестывалю таленавітай моладзі. Сярод апошніх конкурсаў – канцэпцыі адкрыцця і закрыцця 23-го нацыянальнага фестывалю песні і паэзіі ў Маладзечні. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. З 1 ліпеня змяняецца парадак выплаты пенсій, дзіцячых дапамог і дапамог па доглядзе. Цяпер у асноўным гэтыя выплаты будуць ажыццяўляцца праз банкі. Для гэтага неабходна да 10 чэрвеня адкрыць базавы рахунак у банку, а таксама запоўніць заяву. Банк з пэўнага спісу выбірае сам атрымальнік. Гэта можа быць Беларусбанк, Прыорбанк, Белаграпрамбанк, Сбербанк, Белгазпрамбанк, Белінвестбанк, Банк Дабрабыт або Белзнешэканомбанк. У Міністэрстве працы і сацыяльнай абароны адзначылі, што змяненні не закрануць атрымальнікаў пенсій ва ўзросце больш за 70 гадоў і інвалідаў першай і другой групы. Гэтым катэгорыям па-ранейшаму прадастаўлена права выбару атрымання сацвыплат праз пошту або праз банк. У Маладзечні праводзіцца маштабная работа па інфармаванні аб гэтых змяненнях. Работнікі сацыяльнай службы і пошты наведваюць пенсіянераў па месцы жыхарства, падрабязна расказваюць пра змены і тлумачаць, як дзейнічаць. У штучным вадаёме ў Маладзечні знойдзена цела пенсіянера. Паведамленне паступіла ратавальнікам у пятніцу днём. Супрацоўнікі МНС, якія прыбылі на месца, дасталі з вады цела мужчыны 60-го года нараджэння. Трагедыя адбылася на Палявой вуліцы ў невялікай штучнай сажалцы. Для купання яна не прызначаная. Абставіны трагедыі высвятляюцца. У Маладзечынскім раёне ратавальнікі дэблакіравалі вадзіцеля, які пасля аварыі аказаўся заціснуты ў салоне аўтамабіля. Як паведамляе абласное ўпраўленне МНС, легкавы аўтамабіль Audi урэзаўся ў дрэва. Да прыезду ратавальнікаў пасажыр самастойна пакінуў салон машыны, а нага вадзіцеля аказалася заціснутая паміж педалямі. Пры дапамозе гідраўлічнага аварыйна-выратавальнага інструмента работнікі МНС дэблакіравалі вадзіцеля. Яго, а таксама пасажыра, брыгада хуткай медыцынскай дапамогі даставіла ў бальніцу. Па ўсёй рэспубліцы праходзіць спецыяльнае комплекснае мерапрыемства «Увага, дзеці», якое працягнецца па 5 чэрвеня. Пачаліся летнія канікулы, а значыць, вадзіцелям трэба быць асабліва уважлівымі пры праездзе пешаходных пераходаў, каля прыпынкаў грамадскага транспарту, у дварах, каля дзіцячых устаноў. Также ежемесячно проходят единые дни безопасности дорожного движения. Один из таких дней пройдет 31 мая под девизом «Безопасность детей, забота взрослых». С начала года за 4 месяца на территории Минской области произошло 10 дорожно-транспортных происшествий с участием несовершеннолетних. На территории города Маладечна с начала года, к сожалению, произошло одно дорожно-транспортное происшествие с участием ребенка. Ребенок был пешеходом. Дзяржаўтаінспекцыя нагадвае, па 5 чэрвеня ў светлы час сутак вадзіцелі абавязаны рухацца з уключаным бліжнім святлом фар або дзённымі хадавымі агнямі. За невыкананне гэтага патрабавання заканадаўства прадугледжаны штраф да 3 базавых велічынь. Уважаемые водители, будьте внимательны на дороге, обдумывайте каждый свой маневр, выбирайте безопасную скорость движения и исключите управление транспортным средством в нетрезвом состоянии. Сосредоточенность и заблаговременное снижение скорости и плавное торможение – это необходимые действия водителей при приближении к пешеходным переходам. Уважаемые взрослые, разъясните детям правила безопасного поведения на улично-дорожной сети, в том числе на собственном примере. Малолетних детей ни в коем случае не оставляйте без присмотра вблизи проезжих частей. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакте, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вами развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.